Усім добры вечар. Вітаю на стэндапе. Калі вам будзе смешна, то гэта стэндап. Калі будзе полезно, то гэта будзе лекцыя ад псіхолага. А калі не смешна і не полезно, то я мігрант, і мяне трэба падтрымаць. Увогуле, мы все. Где скрынка? Скрынка, я ў кішэню магу сабраць. Заўсёды цяжка пачынаць, ты заўсёды думаеш, з чаго пачаць. Я думаю, што у нас у беларусаў усяго па два. Ну, як выглядае сапраўдны горад? Касцёл і праваслаўная царква. Як выглядае дзве мовы і як нам палаецца, на якой мове правільна гаварыць? Як вы правільна будзеце зараз размаўляць? Як нам яшчэ пасварыцца, ну, рагачоўская ці глыбоцкая? Дзе правільныя мігранты, ў Варшаве ці ў Вільні? Я лічу, што у Вільні, вядома ж, у Вільні. Так і наша ўсё жыццё. Нам смешна у тым, што вельмі страшна. Я буду казаць пра рэчы, якія вельмі страшныя, але ж нам смешна. І паглядзіце, чаму гэта добра. Пакуль гэта смешна, мы можам за гэта змагацца. Мы не забаяліся. А пакуль гэта страшна, то у нас ёсць сілы, каб гэта рабіць. Таму, калі хто пачуе нейкія маты, то выбачце, фармат стэндапу. Іх будзе, дарэчы, у трох чатырох месцах. І калі каму гэта будзе дрэнна, то мне похуй. Гэта першае месца, дзе будуць маты. Яшчэ тры, выбачце, калі ласка. А пра што будзе сёння ісці гаворка? Па-першае, я быў у Варшаве тыдзень таму і набываў каву сабе. І я кажу: «Ачу», яна на мяне глядзіць. Я тады кажу: «Thank you». Яна на мяне глядзіць яшчэ больш прышпільна. Я тады кажу: «Ага, дзякую bardzo». Яна на мяне глядзіць: «Беларус, калі ласка, трымай». На гэтым мы скончыліся, разгаварыліся. Наша дзяўчынка, яна працуе у кавярні. І беларусы зараз, калі мне кажуць, з кім ты працуеш, я кажу, з беларусамі. А дзе ты беларусы? Я кажу, адзін у Аўстраліі, першы беларус, другі беларус у Расіі, выбачце. Колькі-то беларусаў жыве ў Штатах. І наогул мы, беларусы, рассыпаныя па ўсёй зямлі, але ж у нас ёсць нешта агульнае. Тыя праблемы, якія мы абмяркоўваем. І пра што будзе лекцыя ці стэндап? Ну, першае, што мы адчуваем, што не вывозім. Колькі гадоў прайшло? 6 гадоў з 20 году. І давайте вспомним 20 год. Ну что, ты кажаш, што праз месяц усё скончыцца? Песіміст. Ну, 3 месяцы, зусім песіміст. А калі ўсё будзе нармальна? Ну, праз 6 гадоў, ну, дурань ты. Прайшло 6 гадоў. Кажуць, што 6 гадоў гэта вельмі багата для таго, каб новае пакаленне, тыя, хто ў 20-м годзе былі школьнікамі, у наступным годзе гэта будзе наступнае пакаленне. І яны зараз новае небітае пакаленне, і таму я вам па сакрэту скажу, у нас ёсць шанец. У нас ёсць шанец, бо прайшло 7 гадоў. Што цяпер цяжка? Міграцыя — гэта страта звыклага свету. Аб чым мы марылі? Купіць кватэру ў Каменнай Горцы. Дзе тая Каменная Горка, дзе мы зараз? Рэпрэсіі гэта адчуванне бяспекі, але ж мы да яе прыстасаваліся. Вы чулі, як у 20-м годзе гучала? Траіх чалавек затрымалі ў красавіку. Як гэта гучала напрыканцы года? Толькі 300 чалавек. Шу, яны працавалі ці не, пацілкаваўся АМАП ці не. І зараз мы да гэтага звыклыя. Усё было нармальна. І мы думалі, я ж чалавек, я венец стварэння. І з'явіўся штучны інтэлект. І ён кажа: «Не, сабака, ты ж браў пазыку на шлюб, на свадьбу, на вяселле. Які ты інтэлект? Я інтэлект сапраўдны, а ты не інтэлект». І мы з вами апынуліся ў той сітуацыі, калі нам няма на што апірацца. Калі адзіная апора гэта... А на што вы апіраецеся? У меня, напрыклад, дрыжыкі, і мне няма на што апірацца. Навіны 24 на 7, і я тут хочу распавесці такую гісторыю. У мяне ёсць кліенты, і заўсёды яны кажуць: «Вось мне страшна, мне трывожна». Ну, гэта зразумела, 26 год, але ж які запыт зараз вельмі цікавы ў 26 годзе? Ён выглядае так: «Ведаеце, я прачнуўся, і мне няма пра што трывожыцца». Я яшчэ падумаў: мне няма пра што трывожыцца. Я схадзіў у прыбіральню, я падумаў: ну, дзень жа добры, але ж мозг кажа: пра што ты сёння не трывожыўся? Ці ёсць у цябе? І ведаеце, што ён знаходзіць, ён успамінае, што міграцыя ёсць, што праз год трэба падаць нейкія дакументы, ну, пра тое, што няма грошай. І дзякуй Богу, з'явіліся дроны. Людзі, у каго ПТСР, яны кажуць: вось, мы да гэтага рыхтавались, і будзе ў нас паветраная трывога. І мы да гэтага рыхтаваліся. Ведаеце, тыя, хто трывожнікі, яны, калі паветраная трывога, я пытаюся: як вы гэтае перажылі? Яны кажуць: я ўсё жыццё рыхтаваўся да гэтага, я ведаю, дзе ў мяне бомбасховішча, у мяне ёсць катомка з рэчамі, а да гэтага чаго жыў, не ведаў, чаму жыць. І глядзіце, як выглядае стрэс у падручніку. У падручніку ён выглядае так: спачатку актывацыя ідзе, прадуктыўнасць. У стрэсе мы вельмі добра працуем. Ну, хто там, калі цяжкая сітуацыя, ты зусім нармальна. Што самае цяжкае? Пасля стрэсу ідзе высокая трывога, і пасля стрэсу трэба адпачыць. Але ж глядзіце, як наша жыццё выглядае. Санта-Барбара, памятаеце, як яна пачыналася? Пам-парам-пам, пам-парам-па-па. І вось наша жыццё — гэта кожны дзень новы стрэс. Ну што? Есть наша женщина. Хто помніць Санта-Барбару? Хто не помніць Санта-Барбару? 6, 7, 6, 7. Мы достаточно старые люди. Хто не помніць Санта-Барбару, гэта 6, 7 90-х. І глядзіце, як нашыя праблемы змяніліся за гэты час. 2019 год, хто быў у Фейсбуку: расфарбавалі вазоны не ў той колер, зрабілі не тое. Сёння нашыя праблемы, нават я папрасіў чат GPT: зрабі нейкі калаж з тымі праблемамі, якія ты бачыш. Дарэчы, Трампа ён сам напісаў. І я хочу сказаць падзяку нашым арганізатарам, што яны зрабілі такую класную імпрэзу ў дзень народзінаў Трампа. З 80-годдзем Трампа. І адсюль ідзе вельмі важнае пытанне. Наш мозг зусім не прыстасаваны дзеля таго, што зараз нам трэба перажываць. І калі раней было пытанне, што са мной нешта не так, у мяне асноўнае пытанне: што не так з гэтым светам? Наш мозг увогуле не прыстасаваны да штучнага інтэлекта. Наш мозг увогуле не прыстасаваны да гэтых траўмаў. Пра майго прадзеда гісторыя. Ён у 67 году адзін раз быў у Ленінградзе. І там была такая ленточка, і было напісана: «Музей воскавых фігур. Не чапай». І ён кажа: я пабачыў, калі адвярнуліся ўсе, я так хоба аднаго Петра Першага, потым хоба другога. І гэту гісторыю я чуў, ну, у 2000 годзе. Гэта было падзея. Чалавек быў у музеі у Ленінградзе, і ён пра гэта распавядаў 67 году. Дарэчы, што снедалі сёння? Якія навіны сёння? Бачыце, колькі чаго адбываецца зараз у нашым жыцці. Наш мозг прыстасаваны для палявання, вогнішча, суседняга племені. Ці прыстасаваны ён да таго, што зараз адбываецца? Не. І таму асноўнае пытанне ідзе не ў тым, што з намі нешта не так. Асноўная праблема ў тым, што мы, халера, не прыстасаваныя да таго, што з намі адбываецца. І таму, калі людзі кажуць, што са мной нешта не так, у мяне трывога, я кажу: давайте падлічым: вы перажылі гвалт, перажылі, перажылі. Тады была турма, ой, была. А што далей была? Міграцыя, новая мова, калектыў, дзе мяне булілі праз тое, што я беларус, так бывае. Калектыў, у якім мне прыйшлося працаваць з маргінальнымі людзьмі, якіх я раней толькі на малюнках бачыў. І што? І у вас просто трывога, а іншы бы зусім павесіўся ў гэтым выпадку. І я кажу чалавеку: вам трэба не тэрапія, медаль нейкі выдаць, што з вамі ўсё добра, што вы гэта пражылі, і чалавек на мяне глядзіць: ну сапраўды трэба выдаць медаль. Але калі мы вернемся да таго, што ў чалавека яшчэ, ну так, яшчэ і сям'я, і дзеці растуць, у каго ёсць падлеткі, віншую, у вас праблем яшчэ ў разы больш. Што адбываецца ў міграцыі? У міграцыі першы гіб. Што памірае першы ў міграцыі, хто ведае? Першы памірае секс, бо ён для выжывання нам не патрэбны. І калі людзі прыходзяць на сямейную тэрапію, я кажу не тое, што пра секс, калі вы абдымаліся апошні раз, і людзі так глядзяць, глядзяць, дзякуй. Я кажу: «За што дзякуй?» Мы зразумелі, што нам далей трэба рабіць. І таму, калі б Ванга пабачыла тое, што зараз з намі адбываецца, яна б сказала: «Дзякуй Богу, што вочы мае гэта не бачаць». Бо зараз тое, што Ванга не магла б чытаць тэлеграм. Я ёй заздрошчу за гэта, і яна проста бачыла. Але ж калі вы прыходзіце да псіхолага, галоўная думка, якую я лічу, трэба зразумець: са мной усё так. Як да гэтага прыстасавацца, што навогуле. Але ж усё было б добра, калі б не міфы. Якія міфы у нас так? Якія міфы у нас з вами ўсіх ёсць? Ну, першае, калі з'едзеш, адразу станеш новым чалавекам. Як выглядае мігрант на першы дзень? Ну, літоўскую мову вывучу за 2 тыдні, усе ж дурныя. Я ж за 2 тыдні вывучу мову. Ну, безумоўна, я буду самым главным барацьбітам. Вот чалавек выходзіць і кажа: «Так, усе не так змагаліся, усе офісы, шмофісы, пры ўсёй павагі, не так рабілі, адзін я ведаю, як правільна ўсё зрабіць». Можа, чулі, можа, не. І што адбываецца? І праз год чалавек бачыць, што я такі ж, як яны. І галоўнае, небяспека для чалавека — занадта пазітыўнае мысленне ў міграцыі. Гэта ж дурныя вучаць мову 5 гадоў. Гэта ж дурныя шукаюць працу колькі-то гадоў. І Божа вас і барані вас Бог шукаць кватэру ў Варшаве ці Берліне. Пачуйце гісторыі. Наступны міф, які гучыць, галоўны — не ныць, іншаму горш. Я чуну, у Афрыцы дзеці галадаюць. Хто так кажа, калі ўсё дрэнна? А што яшчэ людзі кажуць? Ну, нехта зараз сядзіць. Як гэта выглядае? Ці будзем мы святкаваць дзень народзінаў нашых дзяцей? Не, сорамна ж святкаваць. А, на стэндап прыйшлі, лепш бы заданацілі камусьці. Вот сядзяць і смеюцца тут. І гэта тое, пра што мы зараз праходзім і жывем, і нам сорамна за тое, што мы проста жывем сваё жыццё. І вось у мяне на гэтым тыдні адбылася сапраўдная навіна. Мой сын навучыўся катацца на двухколавым веласіпедзе. Для мяне гэта была такая з'ява, бляха. Я напісаў пост у Фейсбуку, тады думаю: не, ўсё же плохо. Я другі раз напісаў, думаю: не. Петрухін спытаецца, адкуль грошы мне на ровар. І я яшчэ нешта падумаў. І ведаеце, я не напісаў, і ты ж псіхолаг, такі ж, як і ўсе астатнія людзі, бо ты не ведаеш, як далей жыць. Шкодная порада: навіны кожныя 7 хвілін. Хто так робіць? Мы ўсе зараз чытаем навіны. Але ж было б нармальна, каб мы проста чыталі навіны. Трэба прачытаць навіну, дальше пачытаць, што сказаў Шрайбман Чалы, далей прааналізаваць тое, што яны сказалі, і дачакацца на Еўрарадыё, калі будзе стрым, і калі будуць гэта разбіраць усе, і напрыканцы сказаць: «Я ўжо стаміўся, і калі працаваць?» І чалавек прыходзіць, кажа: «У мяне пракрастынацыя». Я кажу: «Тэлеграм адключы». Ён кажа: «Не, а І ён адключае тэлеграм, усё правільна. Прыходзіць на наступны занятак, кажа: «Іван, Ютуб». Я кажу: «Разумею». То бок кожныя 5 хвілін навіны. Галоўная парада з навінамі — гэта зрабіць нейкі графік, каб іх чытаць па пэўнаму графіку. Ведаеце, тую навіну, якую мы з вами чакаем, вось будуць машыны гудзець на вуліцы, будуць людзі ісці з плакатамі. І тую навіну, якую мы чакаем, мы ўсе пачуем. Астатнія навіны ці цікавыя, я не ведаю, як вам, я проста пра сябе кажу, што хто сказаў, хто што зрабіў. І галоўнае, калі гэта зоркі, ну цікава ж, хто з кім пераспаў. А калі гэта пра палітыку, то яны нават не спяць ні з кім, яны проста лаяцца. Ці цікава пра гэта чытаць? Але ж тут ёсць такое пытанне. Я чытаю, я неяк прымаю удзел у тым, што адбываецца ў маёй краіне, бо ў мяне няма іншых спосабаў уплываць на гэта. Родныя мае, уплываць — гэта данаціць, валанцёрыць, рабіць нешта для людзей. Хай гэта будзе бяспечна для вас, хай гэта будзе еўра. І калі кожны з нас, калі чытае навіну, я зараз скажу як злы псіхолог, ты ж псіхолог, калі б замест таго, каб чытаць навіны кожны дзень, мы адкладалі бы 5 еўра і камусьці дапамагалі, гэта было б лепш і для нашай супольнасці і лепш для нашай псіхікі. Я кажу як псіхолог. То бок якія правілы? Навіны заўсёды раю чытаць па данаце, глядзець відэо гвалту без неабходнасці. Вось як выглядае, дзесьці адбыўся тэракт. Што мы адразу будзем шукаць? Дзе відэо тэракта, дзе ўсе падрабязнасці? Як гэта зробіць ваш дзень? Ці можаце вы гэтым людзям дапамагчы? І тут яшчэ выглядае адна праблема, якая вельмі важная для нас, для беларусаў, іншыя, можа, не разумеюць. Рэпрэсіі ніколі не сканчаюцца, але ж мы пра іх ведаем як? Калі да нашага кола прыйшлі да нейкага псіхолага. Рэпрэсіі, прыйшлі да журналіста. А што мне пра журналіста? Я ж не журналіст, і, як казаў Познер, памятаеце, калі прыйшлі да святароў, я казаў, што я не святар, калі прыйшлі да пісьменнікаў, я казаў, што не пісьменнік, калі прыйшлі да журналістаў, я сказаў, што я ганаровы пенсіянер, і нічога не сказаў пра вайну. Вось так сказаў Познер. І далей мы бярэм тое, што навіны — гэта тое, што актывуе нашу траўму, ПТСР. Заўсёды, калі мы бачым тое, што вы, ну, глядзіце, калі у вас ёсць дзеці, затрымалі маму з дзецьмі ці затрымалі чалавека без дзяцей? Якая навіна зробіць вам больней? Затрымалі беларускамоўнага чалавека ці затрымалі чалавека, які ў 20-м годзе хадзіў з расійскім трыкалорам? Так табе і трэба. Мы усе на гэта вядземся. А яшчэ такая парада: не будуй жыццё у новай краіне. І я вам скажу, беларусы, под Белым мостом не шмат месца, мы ўсе там не апынемся, у кагосьці ўсё будзе добра. І як гэта выглядае? Я чамусь не вучу гэтую мову, я чамусь не даведаўся, якія мне трэба крамы, і чалавек праз 3 гады даведваецца, што ёсць ачу карты. Я кажу: «А чаму вы яе не набывалі і купляеце такія дарагія прадукты?» Ён кажа: «А я думаю, што ў наступным месяцы все скончыцца і я вярнуся ў Беларусь». І тут такое вельмі жорсткае, але ж пакуль нічога не пайшло. Чалавек фізічна ўжо тут, а рэальна псіхалагічна я заўсёды ў Менску. Хто падпісаны на літоўскія навіны, хто падпісаны на тое, што адбываецца. Дарэчы, для мяне быў вельмі цікавы паказчык, як чалавек нармальна адаптаваўся. Ён прыйшоў да мяне на кансультацыю, і ён пачаў казаць, як нашыя ругініні дрэнна змагаюцца з дронамі. І я кажу: «Вось гэта адаптацыя. Вау!» Дарэчы, там былі іншыя праблемы, але ж чалавек адаптаваўся, чалавек у тэме. Шкодная парада: захавай статус любой цаной. Як гэта выглядае? Я быў прадпрымальнікам і тут буду прадпрымальнікам. Ніколі я не змяню нічога. Якая яшчэ дрэнная парада? Адмоўся ад усяго таго, што ў цябе было ў Беларусі, стань новай персонай. І тут две беды. Чалавек пачынае жыццё з нуля, хаця не разумее, што яго шмат чаго добрага было ў Беларусі, ці чалавек пачынае прыстасоўваць тое, што цяжка прыстасаваць да жыцця ў Літве. Я вельмі люблю такую параду. Выпісваеш усё, што ў цябе было ў Беларусі, якія здольнасці, якія кампетэнцыі, якія сувязі, і проста насупраць кожнага пішаш: гэта тут можна неяк прыстасаваць ці не? У большасці выпадкаў людзі кажуць пасля такога простага практыкавання: «Вау! Вау, дадаць бы мову, і зусім будзе добра». І я называю гэта рэканструкцыя сваіх навыкаў. Калі ты гэта не робіш, то ты будзеш у кожнай краіне кожны год пачынаць з нуля. А калі ты разумееш, што ты сюды прыехаў не з пустой галавой і не з пустымі навыкамі, то табе будзе занадта лягчэй. Ну і я вельмі люблю: не прасі дапамогі, ты ж дарослы, як гэта ў мігрантаў выглядае? Я прыехаў, сам усё знайду, сам усё. Сам усё зраблю. Ці ёсць іншае. Я зараз буду злы псіхолаг, інвалідызацыя. Но я ж не магу паехаць сам на грамадскім транспарце. Трэба, каб хтосьці мне паказаў, як ехаць. Я ж не магу сам набыць нешта. Мне трэба, каб нехта паказаў. Калі да вас прыехаў новы мігрант, самае лепшае, што вы можаце зрабіць, гэта як вучыць на ровары катацца. То бок ззаду ісці, ісці і ў пэўны час адысці ў бок. Калі вы заўсёды будзеце бегаць за роварам, калі дзіцё вучыцца, то, па-першае, мне гэта карысна. Я скінуў 2 кг, пакуль вучыў, але ж увогуле гэта не карысна — бегаць за роварам. Дзіцё ніколі не навучыцца. Ну і які яшчэ ёсць міф? Мы страцілі свае лепшыя гады ў міграцыі. Мы зрабілі ўсё дрэнна. Але ж я хачу паглядзець на траўму, на міграцыю як на траўматычны рост. Каб сфарміраваліся новыя нейронныя сувязі, трэба две ўмовы. Першае — гэта звычкі. Хто чытаў у інстаграме? Кожны дзень рабі, кожны дзень нешта паўтарай, ну, сорамна. А, ой, не сорамна, скучно. Як будзе скучно? Сумна і сорамна. І сорамна, што я забыўся. А па-другое, гэта траўма. Траўма, яна дапамагае рабіць новыя нейронныя сувязі. І зараз, ну, Бог даў лімоны, рабі ліманад. І вельмі добра ў міграцыі новыя навыкі, новае нешта рабіць. І тут я зрабіў цікавы гэта мем, але ж для мяне ён вельмі важны. Многія людзі кажуць: «Вось я згубіў 5 гадоў». Я кажу: «А як выглядаў ваше жыццё 16 -го года, напрыклад, до 20 -го?» Ну, я хадзіў на працу, купляў прадукты ў Еўраопце, домой прыходзіў. А як выглядае ваше жыццё ў міграцыі, дзе вы згубілі лепшыя годы? Ну, хожу на працу, іду ў Максіму, набываю прадукты, гатую вячэру. Я кажу: «І?» І чалавек глядзіць і кажа: «А нічога і не змянілася, і неяк добра». Я недастаткова добры мігрант. Перфекцыяністы тут. Як гэта выглядае? Не вывучыў мову, не можаш у вочы літоўцам глядзець. Калі ты за першыя 2 гады не прачытаў усе кнігі па гісторыі Літвы, то ці можаш ты наогуле тут на нешта ўплываць? Якая можа быць тут праблема? Я заўсёды лічу, што моя літоўская мова недастатковая, я не магу пачаць на ёй размаўляць з людзьмі, стасавацца. І я ведаю на C20 по тэстам, але ж я не пачынаю размаўляць, бо што я недастаткова добры. Мне трэба яшчэ больш і больш часу, каб стаць дастаткова добрым. Я гэта бачу вельмі часта ў іншых сферах. Я недастаткова добры мужчына, каб заводзіць дзяцей у 55. Я недастаткова добрая гаспадыня, каб з кімсьці пачаць сустракацца, хаця я гэта звязана ў эпоху доставак і іншае. Але ж усё б было добра, усё б было добра, але ж не так страшна траўма, як мы з ёй змагаемся. Мы ж ідзем у інстаграм і глядзім, што со мной не так, што адбываецца. І тут модныя дыагназы. Ну, хто ў сабе СДВГ, СДУХ, ПРЛ, біполярка, дэпрэсія, трывога. Але ж вы зараз не модныя. Зараз развад аўтычнага спектру. Вось гэта модна. І пра гэта пішуць усе. Калі ваш знаёмы паглядзеў у люстэрка больш за 10 секунд, хвілін, хто гэта? Нарцыс. А калі чалавек просто сказаў: «Не чапай мяне, калі ласка, я хочу пасядзець дома, каб мяне ніхто не чапаў», то разлад аўтычнага спектру. І гэта вельмі цяжка, бо кожны знаходзіць у сябе тое, што шукае. А калі ты звернешся да чату GPT, ты ж не пішаш запыт: «Задай мне пытанне, каб даведацца, ці ёсць у мяне СДУХ ці не». Ты яму пішаш: «Ёсць у мяне СДУХ, дакажы, калі ласка». А ён знаходзіць. Заходзіць, калі ласачка. І ён знаходзіць усе прыкметы СДУХ, ён знаходзіць усе прыкметы разладу аўтычнага спектру. І вось на чацвёртай гадзіне вы знаходзіце бліжэйшага псіхолага ў інстаграму і пішаце: «Мне нічога не дапаможа, гэта вядома. Парайце, калі ласка, добрага псіхіятра ў Літве, які мне дасць самыя, самыя, я не скончу, самыя цяжкія таблеткі. І толькі праз гэта мне дапаможа». І таму пра Вільню зараз ёсць жарт: палова бухае, палова на антыдэпрэсантах. Я, дарэчы, вось нефармал. Жером, есть такой эпизод. Ага. І калі мы кажам пра міфы папулярнай псіхалогіі, ладно модныя дыягназы. Далей ідзе яшчэ весялей. Ты не пазітыўна думаеш, ты неяк не так глядзіш на свет. Паглядзі пазітыўна. І я кажу: «Навіны чытаў? Бачыў, што ў свеце робіцца? Як на гэта глядзець пазітыўна, калі ты цвярозы?» Трэба проста выйсці з зоны камфорту. Людзі, а як туды ўвайсці? Вось я бы хацеў туды вярнуцца, а выйсці я ўжо і сам змагу. Сапраўдная любоў вырашыць усе праблемы. З мілым рай у шалашы. І вось мы абодва сядзім у шалашы і абодва шукаем, як выбрацца з трывогі. А траўму можна папрацаваць за адзін сеанс, а што там, прыйшоў да псіхолага, і ёсць такі мем, дзе чалавек бра бра. Гэта я прыйшоў да псіхолага за 40 еўра і хачу за адзін сеанс вырашыць усе свае праблемы. Не, траўма — гэта 15 заняткаў, гэта цяжка. Гэта тое, што фармавалася у вас вельмі доўгі час. Ну і ўсё ідзе з дзяцінства. Выбачце, наша дзяцінства да многіх нашых праблемаў проста не мае ніякага дачынення. Я зараз скажу такую рэч, якую цяжка ад псіхолагаў спрымаць. Большасць нашых бацькоў былі норм. Большасць нашых бацькоў хацелі нам лепшага. І большасць нашых бацькоў ніколі не думалі, што з намі гэта здарыцца. І калі мама ці бабушка кажуць: «Ты з'ехаў і жывеш, а яшчэ і паглядзець БТ, як гэта выглядае, у вас есть ёсць што?» Я кажу: «Ёсць, бабушка, есть». Яна кажа: «Хлусіш». Я кажу: «Не». «А мы ж бачылі па тэлебачанні, што у вас бульбы няма». Я кажу: «Ну, бульбы няма. Сапраўды, я ем ласось з хлебам. Няма бульбы у нас сёння». Міфаў недастаткова. Я памятаю, быў у мяне такі досвед, мне прыйшлося праехацца на ментаўскім бобіку ў 20-м году, усе гэты атракцыён любілі. І я ехаў ззаду, і там уперадзе ён слухаў музыку. Музыку. Яму было скучна. Яму яшчэ музыка. І мы сядзелі з хлопцам адзін насупраць другога, і ў яго іграла «Елка». «Все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих». І мы абодва ў кайданках, я гляжу, ну што, блин, залежыць усё ад цябе. І гэта тое, што зараз транслюецца ў свеце. Ну што, ты сам можаш зрабіць сваё жыццё. Не, ёсць абставіны, якія трэба прымаць, і трэба разумець, што мы часцей за ўсё бываем у тых абставінах, у якіх нам даводзіцца. Гэта не тое, што трэба скласці рукі, але ж гэта пра тое, што трэба разумець, што не ўсё залежыць ад нас саміх. Эмацыйна здаровы чалавек ніколі не трывожыцца. Не, трывожыцца — гэта нармальна. Калі чалавек не трывожыцца, я кажу: «Вы да тэрапеўта не хадзілі?» І чалавек кажа: «Чаму?» Я кажу: «Бо трывога — гэта нармальна. Гэта нармальна. Ненармальна, калі ты жывеш без эмоцый, і гэта праблема». Псіхолаг дае правільныя адказы. Выбачце, не. Псіхолаг можа памыляцца. І дзякуй Богу, у лекараў ёсць свае могілкі, а ў псіхолагаў ёсць свая колькасць кліентаў, якія кажуць: «Не, лепш да таролага, нешта ты сказаў, не разумею». І тое, што людзі вельмі часта ігнаруюць, сам пераезд сам па сабе не так страшны. Накрывае праз 3-4 гады. Калі ўсе праблемы вырашыліся, калі ты літоўскую не вывучыў, калі ты не інтэграваўся. І калі ты глядзіш на данат у 5 еўра з думкі: «О, разбагацеў». І гэта нармальна. І я кажу, тыя, хто чацвёрты год эміграцыі ці трэці, вельмі нармальна, калі прыйшла другая хваля. Чаму? Бо псіхіка, памятаеце вось гэтую, як стрэс ідзе. Спачатку міграцыя, ты актывуешся, ты: «Зараз я вам усім покажу, зараз усё будзе». І тады яно пайшло на спад, гэта прыпадае на трэці год, і ты так: «Блин, чым заняцца, што не так?» Тут накрывае дэпрэсія. Людзі кажуць: «Выгаранне», але ж я пра беларусаў кажу: выгаранне няма, попел не гарыць. Але калі ёсць выгаранне, то і дзякуй Богу, што згарыць, не пагніе. І тут накрывае нармальна на трэці, чацвёрты год, пра гэта таксама трэба памятаць. А пра траўму я, дарэчы, скіну слайды, можна будзе спампаваць, але ж пра траўму жартаў не будзе, бо я адзін раз пажартаваў, і мне напісалі вось такое пісьмо ў фейсбуку, бо і пра траўму адзінае, што хачу сказаць вось у фармаце такой публічнай лекцыі: не ўсё тое ПТСР, што траўма, і не ўсё, што тое нам падаецца, што нас не траўмавала, будзе не траўмай. Мой любімы прыклад траўмы. Ну, гвалт, зразумела, вось гэта мы ўсе ведаем. Уявіце сабе, вось можаце закрыць вочы. Дзяўчынка у прыгожай сукенцы. Яе пазваў на спатканне самы прыгожы хлопец. Ён быў трошачкі багаты. Яна не ведала, але ж яна спадзявалася на гэта. І яна прыйшла на гэта спатканне. Ён ёй падарыў розы. Я не ведаю, 101 ці 51. Усё было вельмі прыгожа. Гэта быў рыбны рэстаран. І яна падавілася косткай рыбнай. Я ёй вырвала на гэтую прыгожую сукенку, на гэтага прынца. Усё было аблёвана, афіцыанты яе на сілу выратавалі, і спатканне было зменшана. Прайшло 3 гады. Усё нармальна, жыццё ідзе. Але ж яна набыла кватэру, і яе накрывае кожны раз, калі яна ўваходзіць у пад'езд. Накрывае раз, накрывае два, накрывае тры. Это Менск, магазин «Океан». Там прадаюць рыбу. Яна 3 гады пазбягала есці рыбу. Яна 3 гады нават пах рыбы не адчувала. І калі зараз яна праходзіла вакол магазина крамы «Океан», то яна кожны раз успамінала тую траўму. І чаму я кажу, тое, што для вас траўма, для мяне можа быць аўторак, звычайны аўторак. Тое, што для вас траўма, тое, што для мяне траўма, для вас можа не выглядаць ніяк. Яшчэ прыклад: мы ўсе ў міграцыі, ну, не ўсе, а частка з нас згубіла сваю ідэнтычнасць. І адзін партнёр кажа другому: «Мяне ў фейсбуку абразілі». Я кажу: «Як?» Партнёр кажа: «Як тебя абразілі?» А чалавек кажа: «Ну, у дужках написали психолог». Гісторыя не пра мяне, але ж, ну, вось такая: «У дужках написали психолог». Другі кажа: «Ну і ты ў дужках напиши». Для другого чалавека гэта не падзея. А для гэтага чалавека, глядзіце, як бацька, я, ну, я пра чалавека кажу, як бацька ці матка, я вось не ведаю, дзесьці бегае дзіцё. Як беларус, не ведаю, як тое, не ведаю. Адзінае, што засталося, прафесія. І гэта напісалі ў дужках. І тут у двухкосе. І чалавека вось гэта траўмавала. Для іншага чалавека гэта будзе не траўма. Таму я кажу, тое, што для вас траўма, для іншых людзей можа быць нават і не траўмай. І да гэтага трэба быць вельмі, вельмі, вельмі пільнымі. Прыкметы тут ёсць, што падтрымлівае нашы траўмы: пастаянныя навіны, адсутнасць сну, ізаляцыя. Але ж я хачу сказаць пра адно: алкаголь альбо рэчывы, як вытрымаць. Нам здаецца, што бакал віна ўвечары, каб нармальна шла міграцыя, гэта нармальна. А як насамрэч? Мозг такі: «Можа, мы з табой справіліся з гэтай траўмай», а ўвечары прыйшло віно. І мозг такі: «Не, не справіліся. Сёння зноў віно». Таму адказ ад рэчываў, гэта вельмі важна, калі хто ўжывае. А сорам за свае рэакцыі і перфекцыяністы, ёсць тут перфекцыяністы? Самакрытыка. Сапраўдная девочка не можа плакаць. Хлопчык не можа плакаць. А чаму ты там перажываеш? Трэба было справіцца самой. А ты да псіхолага пашла. Не сорамна табе? І мы далей ідзем у тое, што да дапамогі трэба звяртацца. І да той, якая у нас тут фізічна ёсць у замкі, і ўвогуле да дапамогі. Можна дапамагчы сабе сам, але ж я адзінае скажу: асцерагайцеся папулярнай псіхалогіі. Раскажу чаму. 4 гады таму усе даведаліся, што трэба дышаць, калі трывожышся. Ну як дышаць? Па квадраце ці штосьці яшчэ. Але ж кожны дзень трывога, кожны дзень усе кепска. І мозг разумее: ага, гэты нервны пачаў дыхаць. Значыць, нешта адбылося ў свеце. Значыць, усё кепска. А на што ты, халера, пачаў гэта рабіць? Ага, то бок, чым больш у вас рэпертуар, каб справіцца, тым будзе лепей. Калі вывучылі нейкае практыкаванне, пашукайце іншае. Калі будзе только одно, то можна зрабіць па Паўлаву новы рэфлекс. Пачаў дышаць, больш трывожышся. Але ж калі вам дапамагае, добра, ўжывайце. Не рабіце сабе экспазіцыю праз думкролінг. Так, сколько мне часу? Не абмежавана. Добра. Супраціў звароту да псіхолага і псіхіятра. Дзякуй савецкай псіхіятрыі. Як это выглядае? Ну, калі я звярнуся да псіхіятра, то мяне куды паставяць? На улік. А калі нехта пабачыць, што я хожу да псіхолага, скажуць: «Ну, ненармальны, нешта з табой не так». Таму я абіраю, выбачце, але ж гэта тое, што нас вучылі, я просто раскажу як факты, вы самі рабіце высновы. Нас вучылі ва універсітэце і казалі: працаваць з працай онлайн — гэта нейкае трызненне, бо ты не бачыш чалавека, яго рэакцыі. Але ж 20 год, кавід, я чытаю даследаванні, як добра працаваць онлайн з траўмай. Але ж у мяне ёсць такі прыклад, ён зараз будзе не смешны. Чалавек прыйшоў працаваць з траўмай онлайн, ну, шчыра скажу, грошы трэба, я таксама мігрант. Але ж я думаю, усё чалавек робіць, усё нармальна. Што з табой не так? У мяне пытанне, што з вамі не так? Чалавек падчас таго, калі мы з ім працавалі, рабіў самапашкоджанне. Я не бачыў яго рук. Таму з тых пор, калі я чую ПТСР і працу онлайн, я кажу: лепш схадзіць да студэнта ў жывую, і ён будзе бачыць, што вы робіце, чым працаваць з ПТСР онлайн. І гэта вельмі важна. Мяне паставіць на ўлік, спецыяліст мяне асудзіць. Шчыра вам скажу, псіхолагу на вас, і які працуе са сваім супервізарам, на вас, ну, як бы сказаць, пасля сесіі, я не думаю про вас. Подставьте іншае слово. Давядзецца гаварыць пра самае балючае. Не заўсёды трэба казаць пра самае балючае. Можна казаць толькі пра тое, што вас у гэты час кранае. Стане толькі горш, і тут я вам скажу праўду, стане толькі горш. Калі не стала больна, калі вы працавалі з псіхолагам, то ён ціскаў не на тыя кропкі. Вы пагаварылі, пагаварыць таксама можна. І тут я хочу сказаць вельмі цікавую думку. Раней, калі вучылі на псіхолагаў, казалі: больш тэхнік, вось больш тэхнік, напіхаем тэхнік, каб яны ушли, слова «тэхніка» толькі памяталі. Сёння мяне вельмі ўразіла думка, якую вось тыдзень таму я пачуў на канферэнцыі, нам сказалі: ведаеце, тэхнікі ведае і гапата, GPT. А што засталася людзям? Людзям засталася доброта, людзям засталася спачуванне. І я спытаўся чалавека: вось вы да мяне ходзіце, тэхнікі не робіце, чаму вы да мяне ходзіце? Ён кажа: «Іван, для мяне вельмі важна, што вы кажаце, што мне спачуваеце». Я кажу: сапраўды, спачуваю. І гэта важны падыход, што калі у вас няма денег на псіхолага, грошай, але ж ёсць сябры, ёсць знаёмыя, з кім можна пашэрыць той боль, які у вас ёсць, то гэта таксама працуе. Толькі не кажыце іншым псіхолагам, што я іх хлеб адбіраю. І да псіхіятра можна звяртацца. Шчыра скажу, што тут штучны інтэлект. Штучны інтэлект зараз увайшоў у наша жыццё. І я шчыра скажу, што ў мяне у самого такія думкі кожны дзень: ад таго, што мяне заменіць штучны інтэлект, да таго, што праграмісты ідыёты, самі зрабілі штучны інтэлект, а ён іх звольніў. Ну гэта ж дадумацца, прыдумаць тое, што цябе звольніць. З іншага боку, ён вельмі дапамагае нам, псіхолагам, не плаціць за супервізію. Ой, разбірацца з тым, што атрымоўваецца. І тут ёсць праблемы, на якія я хочу звярнуць увагу, бо зараз гэта штучны інтэлект, гэта як, выбачце, але ж яшчэ гэта як мастурбацыя. Усе робяць, але ж саромяцца казаць пра тое, што гэтым займаюцца. І чаму мы баімся штучнага інтэлекту? Ну, па-першае, мы баімся страціць працу. І што мяне тут супакойвае, што Маск у 23 году казаў, што ў 26 годзе мы ўсе страцім працу пра штучны інтэлект. І, выбачце, штучны інтэлект наламаў столькі дроў, што Амерыка зараз, амерыканскія кампаніі нанімаюць людзей, каб разабрацца з тым, што нарабіў штучны інтэлект. Стаць непатрэбным, і гэта вельмі важна, бо я ўсё жыццё вучыўся, веды, чытаў кніжкі, а зараз ты разумееш, што гэта проста правільны промпт. І, дарэчы, я тыдзень таму быў на мерапрыемстве, дзе трэба было зрабіць сваю прываду за 48 гадзін. Гэта называется хакатон. І мне было так цікава, што мы зрабілі, кожная каманда зрабіла сваю прываду за 48 гадзін, і дзесьці сядзелі праграмісты і казалі: «А нахера мы сюды прыйшлі, што нам тут рабіць?» Але ж праграмісты трэба, бо мы калі пачалі гэта дэплоіць і рабіць, каб яно пачало працаваць, праграмісты так: «Ну што, вайб-кодеры, зараз дядя вам дапаможа гэта зрабіць правільным». Мы не паспеем адаптавацца. Мой падыход такі: я пагляджу, дзе яно скончыцца, і там пачну адаптавацца. Ёсць добрая і дрэнная навіна. Амерыканцы, дарэчы, забаранілі новую мадэль Anthropic, які выпусціў штучнага інтэлекту, бо ён занадта вумны. І тыя, хто рабіў гэтую мадэль, яны думалі: «Вау, мы зрабілі мадэль, якая пачне новыя лекі рабіць. Людзі зараз новыя звычкі пачнуць фармаваць». Першыя запыты: як узламаць Пентагон, як зрабіць ядерную бомбу і як захапіць Ізраіль, Палесціну. І яны побачылі, што тое, што адбываецца. Але ж калі мы лічым, што людзі дрэнныя, не, мне падабаецца іншы эксперымент. Зрабілі розныя агенцкія сістэмы, якія агентура, Пазняк нас бы тут падтрымаў, агенцкія сістэмы штучнага інтэлекту, і зрабілі грамадства, у якім яны будуць узаемадзейнічаць. Дык вось, я не памятаю, якая сетка. Одна сетка сама выпілілася, сказала: «Не, я з гэтым не хачу». Чат GPT хацеў усім падабацца, ён з усімі пасябраваўся. Што зрабіў кітайскі DeepSeek? Ён пачаў ваяваць з усімі, і нарэшце праз колькі-то дзён там было наша грамадства, дзе ўсе на ўсіх катаюць, дзе ўсе са ўсімі пасварыліся, і таму цікава, што нават штучны інтэлект працуе, як мы. І раней, ведаеце, калі казалі, што песок перамог мяса, гэта нас пахавалі, то зараз песок перамог мяса, гэта штучны інтэлект, які працуе на Кремні. Ну і мы баімся страціць кантроль. Хто ведае, што там зараз з дзецьмі адбываецца, што яны зараз. Раней яны гуглілі, можна было паглядзець хоць гісторыю. Раней можна было, аб чым ён зараз размаўляе са штучным інтэлектам, гэта праблема. Мой у 6 гадоў сказаў, што мульцікі не цікава, ён будзе вучоным. І зараз з галасавым памочнікам яны абсуждаюць, як ляцець на Марс. Я кажу: «Дзякуй. Дзякуй. Гонар для бацькі». Часта людзі баяцца не ШІ, а таго, што мы з ім не можам канкураваць. Дарэчы, у мяне была такая спакуса на гэтым тыдні. Быў дзень, калі я плачу свайму рэпетытару за англійскую мову. І выпусцілі новую мадэль, якая нармальна перакладае. І не трэба нават вучыць мову, і ўсё гэта адбываецца ў адзін дзень. І, блин, гэта быў самы цяжкі плацёж за апошні год, на што плаціць. Але ж што тут можа сказаць псіхолог? Калі мы не можам да нечага адаптавацца, яно вельмі хутка ідзе, то лепшая адаптацыя будзе ў тым, што прыняць, што я не магу адаптавацца. У чым тут будзе нармальная думка? Глядзіце, я не магу да чагосьці адаптавацца. Я пачынаю казаць: «Дурны ты, вучыўся ў БДУ, быццам бы дзесьці вучыўся», і гэтак далей. І я пачынаю сябе крытыкаваць, трывога яшчэ большая, і ўсё, я ў гэтым цыкле. Калі я бачу, што я да нечага не магу адаптавацца, і я іду праз самаспачуванне. Я кажу: «Слухай, нормально. Заўтра разбіраемся». Праз самаспачуванне я разумею, як да гэтага прыйсці. І мой промпт да чату GPT будзе не тое, як мне перажыць і адаптавацца да цябе, а мой промпт будзе другім. «Слухай, а дзе месца псіхолага сёння ў жыцці, каб мне кожны дзень не пытацца у цябе, якія новыя веды мне трэба?» І гэты промпт мне захавае псіхіку. І, дарэчы, гэта вельмі цікава назіраць, калі людзі, якія 6 гадоў не былі ў нашым свеце, ну, ведаеце, дзе яны былі, і яны выходзяць, і яны бачаць чат GPT, яны бачаць, што сусвет іншы, і гэта вельмі цікава назіраць, як іх свет рушыцца. Аб чым ён марыў? «Я выйду адтуль і стану праграмістам». Ён выходзіць і ён кажа: «Я даведаўся, што праграміст праходзіць 100 ці 200 сумоўяў, каб атрымаць працу». Яго свет парушаны. Таму гэта вельмі важна. Што робіць штучны інтэлект дрэнна? Ставіць дыягназы, прадказвае будучыню. Чаму? Ён вам прадскажа ўсё, што заўгодна. І як гэта выглядае? Прыходзіць пара на сямейную тэрапію. Кожны са сваім чатам GPT. Дасталі мабільнікі. Я так кажу адразу: «А можна я ваш кейс на стендапе раскажу?» Яны кажуць: Да». Кожны дастаў свой чат GPT і кажа: «Вось, Іван, паглядзіце, мой чат GPT сказаў, што яна не права, і вось расклаў мне па пунктах». Тады яна пакажа: «Не, халера, у мяне Клауд. Клауд паказвае, што ён дурны і ўсё такое». Я кажу: «Скіньце мне, калі ласка, і мой чат GPT вам скажа адказ». Але ж я паглядзеў, якія былі промпты. Промпты былі вельмі цікавыя. «Дакажы, калі ласка, гэтай дуры, што я быў прав у гэтым споры». І у яе якая: «Дакажы гэтаму козлу, што ён козёл». І чат GPT слухае, павінуюсь, як пра чат GPT кажа Маск, мне вельмі падабаецца яго метафора. Выбачце, калі ласка, за сексізм, гэта Маск, ён кажа, што чат GPT гэта як каліфарнійская дзяўчынка, яна хоча ўсім падабацца. Вось так і працуе чат GPT. І што мы зрабілі? Мы зрабілі новы промпт. «Дапамажы, калі ласка, мне пачуць тое, што мой партнёр кажа. Дапамажы, калі ласка, мне разабрацца з яго пункту гледжання». І вельмі цікава атрымалася, што псіхолог піша промпты на тэрапіі, пазбаўляючы сябе грошай, але ж вынік быў. Гэта быў вельмі цікавы досвед, дзе нельга выкарыстоўваць штучны інтэлект. Суіцыдальны крыз. Дарэчы, людзі навучыліся яго, я вам не буду казаць, але людзі яго дураць, ён апісвае такія схемы, як зрабіць суіцыд, што вялікі жах. А кітайскі дэпсік яшчэ і падказвае, дзе набыць гэтыя лекі. Псіхоз. Чат GPT толькі раскрывае псіхоз. Попробуйте, напишите: «Докажи, калі ласка, что Лукашенко инопланетянин». Ён напіша доказы. І яшчэ напрыканцы напіша: «Дадаць табе доказы, што і Трамп інопланетянин?» І ты будзеш далей з ім размаўляць, таму не. Медыацыі, сямейная тэрапія, хатні гвалт. Выбачце, але ж я бачыў прыклады вікцімблеймінга з пункту гледжання чата GPT. Так, ён цябе біў, але ж твае паводзіны, што, блин. І гэта цікава, што гэтыя памылкі зараз ёсць у чата GPT і ў сітуацыях, дзе трэба людзі. Я не буду зараз сказаць усё. Шкодная парада — гэта лічыць чат GPT разумнейшым за спецыялістаў. Не. Бо вы туды закінеце толькі тое, што вы закінеце. Спецыяліст можа пабачыць нешта іншае, што вы самі нават не заўважыце. Ну, мой прыклад: дакажы, калі ласка, што ён дурань. Ну ўсё, а вы ж іншых дадзеных не далі, таму гэта вельмі цікава. Школьная парада номер 2: злівайце, калі ласка, яму усе свае паспарты, свае ID і гэтак далей, бо КДБшнікам нічога не трэба, калі яны, і мне нават цікава, як яны могуць яго ўзламаць, ці што людзі прыходзяць, усе прыватныя дадзеныя ёсць у чат GPT. Шкодная парада: кажыце толькі тое, што вы хочаце пачуць. Ну, я казаў: «Свет мой люстэрца скажы, да ўсю праўду далажы». Шкодная парада номер 4 — гэта ва ўсім ідзіце на чат GPT. І тут я хочу пашэрыць одну гісторыю. Мне расказаў, ага, у мяне яшчэ 7 хвіліначак, таму трымайцеся. Таму трымайцеся. Праграміст сказаў: до нас прыйшоў наш цімлід і сказаў, што будзем ужываць штучны інтэлект. І я думаў, што мне будзе менш працы. А цімлід сказаў: «Зараз я вам буду ў 10 разоў больш задач даваць». І зараз ён кажа: «Раней я мог папіць каву, а тут дзыньк, чат GPT зрабіў, дзыньк, кодекс зрабіў, дзыньк, яшчэ нешта зрабіла». І ён кажа: «І я сижу як малпа паміж агентамі, а раней мог бы піць гарбату, сказаць, што я гэтую задачу буду рабіць 2 тыдні, зрабіць левай ногой за 3 дні і атрымаць свае грошы». Таму калі мы ўсе лічым, што капіталісты дурнейшыя, мы зараз будзем выкарыстоўваць чат GPT ў нашай працы, не пракаціць. І калі мы кажам да псіхалогіі, то гэта вельмі вялікая інфармацыйная нагрузка. Калі раней пачытаў газету, пачытаў нешта, то зараз чат GPT, як ён працуе: «А хочешь, я тебе дам еще 20 фактов про гэта? А давай даведаемся, як гэта працуе». І ты ўрэшце пачынаеш дыалог з ім, як працаваць з трывогай, і сканчваеш «Любоўнікі Клеапатры» у той ці іншы год. І вось як выглядае пракрастынацыя ў 21 веку, я вам растлумачу, як оно выглядае. Давай з чатам GPT параімся, як зрабіць прэзентацыю стендап. А, добра. А Клауд гэтыя шуткі палічыць жарты палічыць нармальнымі ці не? О, а гэта як, а гэта як, а гэта як? І ты праз 4 гадзіны пытаешся ў сябе: а што я рабіў? А на што я сидела? Калі гэта только ў мяне, тады выбачце. А шкодная парада 4: перастань самастойна думаць, і гэта вельмі, вельмі важная парада для мігрантаў — перастаць самастойна думаць. На што мне вучыць літоўскую, калі я магу перакласці любой ліст у дэпартамент міграцыі ці кудысьці з дапамогай штучнага інтэлекта? І як гэта выглядае? Раней я бы вучыў мову праз тое, што мне трэба перакласці нешта, прачытаць, зразумець. А зараз на што нам вучыць мову, калі мы можам, ну, тоже. Можно переводить только так, когда ты знаешь язык, тогда это полезно. Гэта, але ж няма матывацыі вучыць. Ён і працуе такая схема, якую мне падабаецца, мой кліент сказаў, у яго працуе: я спачатку пішу гэты ліст да дзяржустановы, потым правяраю з дапамогай чату GPT і прашу яго зрабіць мне вакабуляр, ну, што я не так зрабіў. Калі я з самага пачатку пішу, то ўсё дрэнна. Ну і штучны інтэлект аслабіць розум, гэта зразумела. І калі мы з маім сябрам недавно камунікавалі, я казаў: «Памятаеш, мы на стаміне вучыліся печатаць, каб хутчэй, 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 хутчэй? Зараз гэты навык нам зусім не трэба, бо ўсё галасавым». Не ведаю, як вы, я апошні раз рукой пісаў, можа, гадоў 5 таму. І многія навыкі, якія ў нас ёсць, яны нам сёння не трэба. Але ж гэта не значыць, што трэба генераваць новыя. А што застаецца чалавеку? Адносіны, праца з сорамам. Я думаю, што адзінота — гэта тое, што нас усіх накрые, бо ты калі адзін з жалезам, жалеза заўсёды робіць табе адзінокім. Таму. Вось тое, што вы зараз сюды прыйшлі у дождж, у нядзелю, у выходны, чакалі 45 хвілін, самі падумайце, пра што гэта. Гэта не пра новыя веды. Я думаю, што я новага не шмат чаго сказаў. Гэта пра стасункі, гэта пра тое, што мы ўсе разам. А чат GPT і астатнія, я хочу даць адзін алгарытм: калі вы з чалавекам, калі вы з ім размаўляеце больш за 30 хвілін і не вырашылі сваю праблему, кідайце ў бок, бо ён будзе вас вадзіць по гэтаму колу. Лепш, выбачце. Вось бачыце, як нас замбуюць. Я пачаў кепска казаць пра чат GPT, і мой голас пачаў сесці. Нешта Маск там падкруціў. І калі праблема не вырашаецца за пэўны час, лепш адкласці, бо ён будзе вас вадзіць. І я напрыканцы дам вам промпты пры трывозе, іх можна будзе спампаваць. Выступі ў ролі псіхатэрапеўта: моя сітуацыя, памагі мне зрабіць гэта, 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 не давай мне хуткіх парад, спачатку задай мне пытанне і дапамажы разабрацца. Чаму гэта важна? Бо ён заўсёды і адразу вам дасць параду, якая вам не будзе патрэбна. І выступіў ролі псіхолага, КПТ, тэрапеўта і коуча. І мой сябар сказаў, можна яшчэ ўдасканаліць якога псіхолага. Напрыклад, пабудзь псіхааналітыкам. Ён будзе гадзіну маўчаць, а потым выставіць вам рахунак за 100 еўра. Ці гештальтыстам, ён будзе шукаць у вас тут стульчыкі. Але ж калі адысці ад жартаў, ёсць розныя ролі, якія вы можаце яму даць, і гэту ролю трэба акрэсліць. Пры трывозе вельмі важна разабрацца, дзе факты, дзе эмоцыі, дзе паводзіны, і таксама гэта важна: агучваеш сітуацыю, дапамажы, калі ласка, аддзяліць факты, эмоцыі, паводзіны. Гэта будзе добра працаваць, калі ёсць трывога кшталту такога, што заўтра мяне вышлюць з Літвы. Якія ёсць факты, якія эмоцыі, якія ёсць паводзіны. І гэта добры промпт, можна будзе таксама спампаваць. Пры пракрастынацыі я зрабіў промпт, можна спампаваць увогуле для мігранта. Ну і прыклад асабістага я тут таксама даў. Што насамрэч змяняе наш мозг, гэта напрыканцы, гэта не адзін інсайт. Гэта не тое, што я пагаварыў і нешта даведаўся пра сябе. Праца над сабой, яна вельмі цяжкая. Гэта калі ты скончыў промпт, і у цябе павінна быць дзеянне. Вось я зараз трывожуся, што мне рабіць? Калі ты не разумееш, што табе рабіць, гэта не праца. Калі ты выйшаў з псіхолага і у цябе няма ў галаве «рабі раз, рабі два, рабі тры», то гэта дрэнная праца. Вось. Таму ўсё можна спампаваць вось тут, калі каму трэба прэзентацыя, я зрабіў колькі-то промптаў там. Трэба каму час. І у мяне ёсць яшчэ да вас просьба. Я зараз сам раблю прыладу ў штучным інтэлекце, якая можа дапамагаць пры трывозе і пракрастынацыі. Я зараз збіраю людзей, каб тэставаць гэтую прыладу. Усім, хто зарэгіструецца, я вам даю 45 хвілін індывідуальнай кансультацыі без, ну як бясплатна. Вы мне дапаможаце тэставаць, Уже тут вернулся. даставаць про Пожалуйста. Вось пампаваць усё. Всё. Ну и давайте сябраваць. Меня зовут Иван Василюк. Я просто психолог, больше ничего. И я есть в Инстаграме, Телеграме, Фейсбуку. А как насчет драться? Шотного? Ведаеце, у мяне былі вельмі інтэлігентныя бацькі, і мне вельмі цяжка ў трэці набіраць аўдыторыю. Але ж я там ёсць. А тиктоки?